На выходных скончыўся збор подпісаў за вылучэнне кандыдата ў прэзідэнты. Калі вы забыліся, то ў Беларусі адбываецца выбарчая кампанія. На пунктах збору подпісаў не ўсе маглі стрымліваць свой смех. Вот расскажите, что вы сейчас чувствуете? Ответственность, может, гордость? Да. Гэта сапраўды быў незвычайны збор подпісаў нават на беларускія ўмовы. Жадаючым паўдзельнічаць трэба было сабраць прынамсі 100 000 подпісаў, але гэтая падзея была нецікавая нават афіцыйным СМІ. У галоўнай інфармацыйнай праграме БТ за амаль 2 гадзіны эфіру пра збор подпісаў расказвалі 0 секундаў. Яны гэты этап выбарчай кампаніі проста не заўважылі, іх больш хвалявала іншае. Протесты, банкротство, увольнения в ЕС не замечают. 6 снежня збор подпісаў скончыўся. Цяпер цэнтр выбаркам будзе нібыта правяраць іх сапраўднасць. Нагадаю, подпісы нібыта збіралі Александр Лукашенко, Ганна Канапацкая, Олег Ідукевіч, Александр Хижняк і Сергей Саранкоў. Мы паглядзелі гадзіны відэаматэрыялу, выпускі навінаў на афіцыйных каналах. Не трэба хадзіць да гадалкі, каб сказаць, хто быў главным героем. Наша роль заключается в том, чтобы помочь людям сделать правильный выбор и отдать свой голос за кандидата в президенты Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко. Але люди, якія трапляюць у аб'ектыў камеры, не выглядаюць на тых, каму з гэтым потребная допомога. Я не могла сегодня не прийти, потому что другого кандидата на пост президента я себе не представляю. Александр Григорьевич наш лидер, наш президент, поэтому желаем ему удачи. Раней улады прынамсі дбалі пра ілюзію канкурэнцыі. Цяпер ніхто гэтым не замарочваецца. Практычна усе відэа пра збор подпісаў правладныя каналы здымалі на фоне пікетаў за Лукашенко. Ведь выбор – это ответственность, которую человек принимает перед всем обществом. Нягледзячы на тое, што выбары праходзяць у абсалютна стэрыльнай атмасферы без намёка на альтэрнатыўнасць. Ёсць рэчы, якія все ж таки могуць здзіўляць. Вось, напрыклад, сюжэт пра збор подпісаў агенцтва Менск навіны. За 2,5 хвіліны яго аўтары не назвалі аніводнага імя, за каго ж збіраюцца подпісы. Апрача аднаго, менавіта каля гэтага аднаго и сняли весь материал. Я знаю, что наш президент, он правильную политику партии, как говорится, ведет. И я думаю, что на следующих выборах он тоже пройдет. Я этого очень хочу. І гэта не выпадковасць і ненаўмысная выбарачнасць матэрыялу. Супрацоўнікі праладных СМІ здымалі і паказвалі ў эфіры прыхільнікаў Лукашэнкі, не згадваючы пра ягоных канкурэнтаў, якія в принципе, и так являются ягоными прихильниками. Я считаю, что в нынешнее время, в такое тяжелое, ответственное, другого не может быть претендента на то, чтобы продолжить руководить нашей страной. У сюжетах прапагандыстаў звяртае на сябе ўвагу, як синхронна каля пунктаў збору збіраюцца у адзін і той жа час людзі, якія адзін другога ведаюць, цэлыя працоўныя калектывы. І абсолютна выпадкова у той жа дзень яны ўсе мелі пры сабе пашпарты. Люди активно идут, оставляют свои подписи, как и, скажем так, учащиеся учебных заведений, так и трудовые коллективы, даже целыми цехами. Такой самоорганизованности и громадской отказности можно только позайздросціць. Цэлы цех нібыта як згаварыўся і пайшоў падчас абеду не ў сталоўку, а на пікет за таго адзінага. На гарадзеншчыне жадаючыя падпісацца за Лукашэнку прыйшлі гэтак жа организовано, со стягами правладнага профсоюзу. Несмотря на по-зимнему холодную погоду, отдать голос за важные идеи пришли десятки сознательных граждан. И каждый из них понимает и осознает роль и ценность своей подписи в будущем всей страны. Якое ж супадзенне, што кіраўніком ініцыятыўнай групы Лукашэнкі з'яўляецца Юрий Сянько, акурат кіраўнік праладнай федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Просто свято. Праздничная атмосфера такая вот, подъем такой эмоциональный. І шлі не толькі цэхамі, але і цэлымі студэнцкімі групамі. Уявіце, у студэнтаў пары і самае лепшае месца, каб сачкаваць, гэта пункт збору подпісаў за Лукашэнку. І ва ўсіх пры сабе ізноў жа аказаліся пашпарты. Погода морозная, согреваются танцами. Гэта студэнты Менскага каледжа архітэктуры і будаўніцтва. Ён месціцца ў партызанскім раёне сталіцы. І якое фантастычнае супадзенне.
побач са студэнтамі выпадкова аказаліся іншыя супрацоўнікі навучальных установаў з таго ж партызанскага раёну. Нібыта адчулі, што гэта акурат той дзень, калі трэба ісці. Вось, напрыклад, Стрэльская Лільяна Геннадзіўна, дэпутатка ўсебеларускага народнага сходу, прадстаўніца педагагічнага калектыву таго ж партызанскага раёна. Лільяна Геннадзіўна нават узнагароду выдатнік адукацыі адмінадукацыі атрымала. Таму і наведае, что кажа. Каждый из нас должен изучить каждого кандидата, каждого желающего баллотироваться. І няважна, у якім горадзе здымаюцца сюжэты. Ад Віцебска да Берасця, ад горадні да Гомеля. Калі нехта хоча пакінуць подпіс, то робіць гэта абавязкова каля месца з лагатыпам «НАДО». В обеденный перерыв вышла прогуляться и, решив совместить приятное с полезным, заодно поставила свою подпись за одного из потенциальных кандидатов. А вот сюжет берасцейскага філіялу БТ. Ён таксама з пікету пра збор подпісаў. За 3,5 хвіліны не быў названы аніводны кандыдат. Ды і ці важна гэта? Спокойствие у нас в стране есть. Продуктами обеспечены. Все есть. Главное, что войны нету, и будет спокойствие. Вядома ж, вердикт з экранаў даносіцца адзін. Мы здесь и стараемся поддержать того человека, который любит нас. Как говорят, один за всех и все за одного. Здымачным групам увогуле вельмі моцна шанцуе. У многіх сюжэтах ім удаецца запісваць выказванні кіраўнікоў прадпрыемстваў або чыноўнікаў, якія выпадкова зноў жа пакідаюць свой подпіс акурат у той момант, калі здымачная група працуе. У Шклове прапагандысты сустрэлі самога старшыню райвыканкама. Ён нагадаў пра базу, калі нехта яшчэ не зразумеў. И мы понимаем, благодаря кому, благодаря нашему президенту, страна начала развиваться 30 лет назад. И мы сегодня видим, какого уровня мы достигли. Поэтому, наверное, каждый гражданин, и я призываю каждого гражданина сделать свой правильный выбор. Яшчэ 21 лістапада падчас сустрэчы з Александром Лукашэнкам кіраўнік ягонай ініцыятыўнай групы Юрый Сянько аб'явіў аб тым, што за 2 тыдні сабрана звыш 1 мільёна 580 тысяч подпісаў. А іх жа нібыта і пасля збіралі яшчэ 2 тыдні. Інакш быць у эфіры праваладных каналаў проста не магло. Я за Лукашенко. Дай Бог ему только здоровья и то, что подольше руководил. Гэта значыць, кожны дзень па ўсёй краіне толькі за Лукашэнку падпісныя лісты запаўняюць амаль 113 тысяч грамадзян. Верагодна, што будзе пабіты рэкорд 2020 года. Тады было амаль 2 мільёны подпісаў. Так приятно смотреть, как люди подходят и выражают свою гражданскую позицию. Ад суботы нібыта ідзе праверка сапраўднасці подпісаў выбарнікаў. У пачатку наступнага году Цэнтр выбаркам назаве тых, каго дапусцяць да чарговага этапу – агітацыі. Галасаванне ж мае адбыцца 26 студзеня. Нагадаем, ніводнае з іх у Беларусі пасля 94 года не было ані празрыстым, ані свабодным.